Мілая мама, вельмі моцна хацеў бы апынуцца побач з табою і абняць цябе, і доўга-доўга трымаць у абдымках. Спадзяюся, што ў новым 2021 годзе мы абавязкова сустрэнемся. Я люблю цябе, мама, і заўсёды любіў. Трымайся, мама. Я абавязкова прыеду дадому. А последний раз я бачила его 1 августа в прошлом году была свадьба у Ильи. Вот, мы там сидели, говорили там, и все. А тогда ж уже он то в Лиде был, а тогда ж забрали его на сутки, вот 8 месяцев сидел он в тюрьме. Все, мы не виделись. Андрей то ездил, а я не ездила, я не могла этого. Я, не позволяла, просто здоровье не позволяло. Я думаю, мне не попалось. Я думаю, будет где сидеть, съездим. Мне, конечно, Андрей меня завезет, уже не попалось. Он у меня свидетелем был. 27 лет назад. Вот. Вспоминается сейчас самое лучшее про него. Боже. Не хватает здесь, не хватает. Реально не хватает, потому что это вот всю жизнь мы всегда были где-то рядом. Даже когда да, мы братья. Да, мы выросли вместе. Да, мы даже в свое время, когда детьми были, там, что ж ты за брат, когда брату по морде не дал. И бились даже бывало. И такое бывало. Это ж браты. Вот. Потом как-то вышло, там, переженились, там дети, то есть вроде бы жизнь вот такой-то разводит, но все равно, как ты ни крути, все время мы где-то рядом. Все время, когда нужно. Один приходит на помощь другому. И не хватает. Очень не хватает. Не хапае того, што гэта адчуванне, што ў цябе прыкрытыя тылы. Калі ты заўсёды ведаў, што ёсць Вітольд, ёсць не то, што Вітольд, як асоба, ёсць твой сябар, з которым ты можаш абмеркаваць усё. Палітычных тут не бракуе, так што сумаваць нагоды няма. Тым больш, што адміністрацыя выдала загад мець жоўты колер бірак на адзенні, і таму палітычных можна адрозніць здалёк. Гэта многае спрашчае. Упэўнены, што досвед Другой сусветнай вайны будзе вельмі карысным у нашых умовах. Во-первых, он был умный. Умный он был всегда. Учился он хорошо, и это был генератор идей. Помню, вычитал он как-то, вот мне это так запомнилось, что можно найти, выкопать артезианский колодец. Выбрали мы, естественно, самое отвратительное место, где один песок. Вот. И мы детскими совочками вырыли, наверное, 3 метра вниз. И копали все. Все ребята со двора, там на веревках опускались. Всем было интересно, мы скоро докопаемся до воды. Это было что-то с чем-то. Вот вспоминаешь это, и все были увлечены. Ну скоро там вода. Вот. Идеи генерировал более чем. Только недрэнна маляваў сам. Ось. Таму ён і татуіроўкі біў. Рэалізоўваўся так, прычым трэніраваўся на сабе. Тое, што не атрымалось, потом просто забіваў чорным, і ўсё, кажу, на што ты это зрабіў? Говорю, так мне ж трэба было трэніравацца. Говорю, ты бы хотел бы быть у меня мольбертом, как я тренировал? Говорю, не. Пришлось на себе тренироваться. Вот ее ж лучший мастер, по сути дела, на Березовке, в татуировках. Лучше я не знаю даже. Я ж не в салон приходил, я приходил до брата. Планировали, як он выйдет с турмы, хотелось шмат чего переделать. Теперь уже не буду переделывать, было нема моего татуировщика. Это было в Минску. Ён прийшов, я кажу, Вітольд, я виросту, і ти мені зробиш татуїровку погоню. Це було, максимум, года 2 тому десь. Ось, на жаль, це не атрымалася, каб гэты план здзейсніўся. Я не паспела, напэўна, вырасці дастаткова. І зараз атрымалася зрабіць татуіроўку ўжо самім Вітольдам.
там можна толькі падзякаваць аўтару малюнка, таму што ён сапраўды такі атрымаўся, што каб не гэты малюнак, я, можа быць, бы ніколі не рызыкнула першую татуіроўку набіць. І тым больш такога памеру. І гэта такая нейкая памяць. Вось каторы раз ты пытаешся, як тут маё здароўе. Волечка, ты ж ведаеш, што я жалезны чалавек. Ну вось што можа адбыцца з жалезным чалавекам? Ну хіба што заржавею. Ды і то, Волечка, толькі год праз 50. А калі сур'ёзна, то здароўе маё выдатнае, ніякіх хвароб. Да, под настроением и с пушкой. А у меня что-то настроения не было. Стоял его, видишь, набачившийся. Виталичек, что ты наробил? Это не ее наробил. Тогда еще учиться они могли бы учиться, где-то почти поступить учиться. Но мне никто, как-то мне тяжко, я одна работала, мы, семья и мама, что было, и надо было коммунальные платить, еще такое. Я тогда никто мне не подсказал, что можно было брать кредит на учебу. Хоть было бы тяжко мне, но хай бы и шли в училище, потому что, а я этого не могла позволить, потому что я не могла одна их послать на учебу. Человек не имел никакой эдукации, только 10 классов школы и незакончены мясцовые ПТУ, але веды его были як академічныя, ён вельмі шмат чытаў, шмат ведаў гісторыю Беларусі і сусветную гісторыю. Привет. Мы родом из Огородника. Вёска Огородники, это вот по ту сторону Немана буквально. А это наш дом. Вот тут мы жили. Здравствуй, Андрей. Здравствуй, Маруся. Что вы приехал, показываешь своим людям, где жили. Мы тут, яны тут, гадаваліся разом. Ну, хлопцы, что надо были, як той каже. І хлопец вырос хороший, хлопец і все за правду, за справедливость. Але скажите, где теперь добьешься правды и справедливости, детки мои? Што тычыцца мяне асабіста, то я не маю падстаў пасыпаць голову попелам і лічыць, што пратэст грамадства застаўся ў 2020 годзе. Я цудоўна разумею розніцу паміж падзеяй і працэсам. Працэсы ў грамадстве не спыніліся, і наш удзел у іх не быў марным. Тут важно вот такая вот трансформация личности. Все ж обычные хлопцы были. Все ж учились в одной школе. Все ж ходили по одним дорогам. Так, и вот такая трансформация личности. Да, и попили мы горелки. Як ты не крути. А потом с какого-то момента тых. А он становился выше. Чих. Цели, планы. Круг ответственности. Вітольд просто, ён весь час, колькі я яго бачыла, і мне што распавядалі, ён рэальна прымаў рашэнне, што ён хоча змяніцца, і мяняўся. Ён захацеў навучыцца размаўляць па-беларуску, ён пачаў размаўляць па-беларуску. Гэта адбылося дзесь у 10-м годзе. Вось, і ён перайшоў на беларускую мову, і пасля гэтага па-беларуску размаўляў. 15 снежня, гадзіны у 3, 15 гадзін. Телефоную. Привет, Сергей. Я праз 20 хвилин приезжаю в Минск, сустрэй мяне, бо я Минску так не ведаю. Все, я одевся на вокзал. Выходит Витольд с тортиком. Еще як належить. Говорит, ой, я тортик купил, поехали поямо. Там поехали на квартиру, которую я сдымал. Попили горбаты, поели торта. Ну и здесь в 7:30 выправились на Кастрычницкую. Я Витольда по дороге навучаў, говорю, Витольд, ты только никуда не лезь. Ты первый раз, я разумею, будешь шмат людей, это адреналин, хочется, там эмоции зашкаливают, хочется на баррикады. Говорю, побудем. Говорит, моя задача, тут твоя бяспека. Все, приехали, здесь дошли как раз до будинку КДБ, там вот на скрыжаванне проспекта с Комсомольской. Лежу, Витольда уже рядом нема. Все, ён уже недзе там быў у першых шэрагах, згубіў я яго, я потом хадзіў па плошчы, шукаў яго, не знайшоў, гадзіну 10, там, калі перад першым яшчэ разгонам я один раз да яго датэлефанаваўся, говорит, я тут каля Леніна стаю. Вось, я пакуль туды прабіўся праз натоўп, уже другі разгон пачаўся, сувязь заглушылі і все, Вітольда не знайсці. Вітольду далі тады 12 сутак. У першы ж дзень допыт быў, як пасля Вітольд расказваў. Ну і
чего ты вышел на площадь? Витольд сказал, за ідею, а ідеї, ну, ще 2 суток наверх. І вже у наступний тиждень я приїхав у Березовку, Витольд до меня приходит уже с фотоздымком и заява на вступление в партию БНФ. Той, который казал, ніколи не уступлю. Он говорит, я там сидел с такими людьми, говорит, там и один доктор наук, и один некий там чемпион по карате у них там сидел. Говорит, с этим доктором наук я в шахматы гулял, навіть пару разов выиграл его, хотя, говорит, думаю, что он поддался. Хотя Витольд не дренно гуляю в шахматы, с племенниками часто гулял. То, говорить, і вирішив, говорить, ми шмат розмовляли, вам що тоді ще не забороняли по ночах сидіти, розмовляти. Говорить, розмовляли всі ночі. Говорить, все. І тільки, я от зараз тільки недавно довідався, що Витольд, коли вирішив перейти на білоруську мову, він просив жонку, щоб вона йому диктанти диктувала. І він менавіта, Витольд умів над собою працювати. Дарэчы, тут у лідскай турме слухаю лідскае радыё. Ведаеш, сябра, я тут ужо з 5 студзеня, і сёння, 20 студзеня, я пачуў 3-ю песню па-беларуску. Кажу табе, украінскіх песень болей за беларускія. 99,9% кантэнту расейская псеўданародная папса. Гэта пік русіфікатарскіх намаганняў і палітыкі прымусовай русіфікацыі краю, дзе яшчэ 80 год таму ніхто не гаварыў па-расейску. Стыль Вітольда гэта такі прыклад таго, што ён увесь час вучыўся і мяняўся. Нейкі момант ён прыняў рашэнне, што будзе палітыкам і змяніў даволі радыкальны імідж. Добрый день, сябры. Я Витольд Ашурак, мне 49 год. Я координатор руху «За свободу» у Гродзенской области. Сябра сойму партии БНФ. Шмат год удзельнічаю ў рашэнні праблемаў рэгіёна. Власне, вот на гэтым месцы праводзіліся ўсе пікеты па збору подпісаў падтрымку Вітольда, калі ён балатаваўся на парламенцкія выбары і ў 16-м годзе, і ў 19-м годзе. Ось. Тут стаяў стэнд Вітольда, ці Вітольд, ці я тут былі, сцяг вісеў. Ну і Вітольд, чаму Вітольд вырашаў было удзельнічаць у тых кампаніях выбарчых, выбарамі іх назваць Вітольд ніколі не называў. Вітольд хацеў змяніць жыццё ў Беларусі да лепшага, змяніць Беларусь. Ён верыў, што можна змяніць, і кампанія это ён хацеў выкарыстаць, каб размаўляць з людзьмі. В прынцыпе, гэта ў такіх лакальных межах, як Бярозаўка, гэта працавала. Вітольд у Бярозаўскі быў вядомы, вельмі вядомы. Гатуйцеся, сябры. Будьце актыўнымі. Смело выказвайце сваю грамадзянскую пазіцыю і патрабуйце павагі да сябе. Ведайце, што патрыётаў Беларусі больш, чым прыстасаванцаў. Памятайце, вы сіла, а Беларусь перадусім. В нармальнай Беларусі, дзе былі бы свабодныя выбары дэмакратычныя, Вітольд даўно бы быў дэпутатам. Во, Михайлович. Да, Витольда имидж был, он весь час у кедах ходил, Да. в джинсах, с косичкой. Уже в 17 Это году слово. Священников поменял имидж. Да. Носить костюмчик и гальштук. В 17 году, перед черговым з'ездом БНФ, мы были на сойме, и я себе заехали в Менскую краму, я себе набывал строй, гарнитур. Ось, приїхали увечері до Вітольда, як звичайно, на каву на кухню до Вітольда. Ну і розважали про те, що таке бути публічним політиком. Одна справа бути активістом, який нечто робить, а друга справа бути публічним політиком. Ну і заговорили про те, що зустрічаюсь все ж таки по одінню, проважаюсь по розуму, але тим не менш по знешньому виду зустрічаюсь. Перше враження, як кажуть, саме моцне. Ну и Витольд сказал, хочу поменять имидж. Ось, и литерально праз тыдзень, у наступную субботу мы поехали у краму у Лиду, выбирали долго, ходили, выбирали Витольду костюм. Ось, врешті-решт один костюм Витольд одел, и я бачил, ему сподобалось, и он на меня так запытально поглядел, говорит, мое. Ну и сапраўды, это был ягоный костюм. Ось. І у той же вечір Вітольд попросив свою жонку, щоб вона його постригла, зробила йому модну фризуру. Ось, ну а знакомитые усики і бородка – це менавіта після сплаву у 18-му году, як ми плили. Я тоді
того часу бороду сабе адгадаваў. Ну і Вітольд не брыты быў. Але назаўтра я да яго заходжу, як мы ўжо прыехалі па славу да хаты, назаўтра я да яго заходжу, о, засталася это мушкецёрскія усікі і бародка, говорит, не хочу быць падобным да сябе, я сабе зрабіў такое. Наконт знешняга выгляду я такі ж самы, як на судзе. Гэта важны момант, бо імідж – гэта візітоўка чалавека. Плюс акуляры інтэлігентнага выгляду. А наконт акуляраў, дык я зусім не паруся. Ворага я пачую нутром і не памылюся. А акуляры, як мне здаецца, вельмі пасуюць для майго іміджу. Гэта я да таго, каб ты ведала, што слабы зрок не саслабіў мяне. Гэта быў 2015 год, якраз пачатак барацьбы Вітольда супраць гэтага шклаваты, супраць гэтай шкоднай вытворчасці, якая смярдзела тады на весь горад і зараз яна працягвае смярдзець. І Вітольд задумаў зрабіць пікет. Пікет там на рынку с огромным таким плакатом «Шкловата, смерть Березовки». По-моему, было так написано. Ну и он мне сказал: «Юрас, пошли за мной, ты меня пофоткаешь, поздымаешь, потом это все выкинешь где-нибудь у Сетева». И аккурат по этому месту мы шли, и я иду, а меня просто все в трясе. Было вельми страшно. Это был один из первых наших выходов, и мне было вельми страшно. И я иду и кажу: «Витоль, слухай, іду, і до опошнього думаю, може розвернутися і пойти, бо всяке може бути, це опасно. Кажу: «Вітоль, слухай, мені вельми страшно, у мене руки, ноги трясуться, я боюся». І говорив то з подзіву на те, що Вітоль скаже: «А, я так само боюся, пошли, другий раз». Ось. І на що Вітоль мені відказав: «Юрас, мені так само вельми страшно, мені трясуться руки і ноги». Але от у це місце це було, ми йшли з плакатом. Люди всі йшли, озирались, він каже: «Юрас, мені так само вельми страшно, мені все трясеться, але треба йти. Треба йти, бо ніхто, окрім нас, цього не зробить, і це вельми потрібно для нашого міста». Ось. І тоді я зрозумів так само, що от коли вельми страшно, Вітольд йшов до кінця. Ще один цех шкловати. Я прийшов сюди з протестом. Вийшов сьогодні з мирним протестом. Вельмі было прыемна даведацца з твайго ліста, што ты не забываешся пра Бярозаўку і Ліду. Беражы гэтых людзей, волечка. Яны чысцюткае золата. Ніколі не здрадзяць, і на іх заўжды можна разлічваць. Вот отсюда прошлый раз, да, начинался поход. Тут собирался плот, тут спихивали унеман и вперед. Вітольд подорожнічав з 88-го года, наскільки я ведаю. Це був перше його подорожжя. Разом з Змітером Войцюшкевичем, до речі, вони були сябри. Ось. Ну і амаль що год вони лазили цієї плити. А это еще пошло с юнацтва. С юнацтва, с первого ихнего похода. И он был в 88-м годе. По-моему, тут те 88, те 89. По-моему, 88. Яны с компанией своей. Йон, Войтюшкевич Дима, Нессон Владик, Федорков Толик, Игорь Крупица, Виталий Казакевич. Яны решили сплавиться по Неману в мосты. Вот, добрый кусок дороги. Як поплавки, я помню, они использовали эти надувные колеса. А доски хотели взять. Это тоже такая история, смеялись, а потом стали, это же еще, по сути дела, яны еще учились в школе. А не было досок, то они решили разобрать. На озере стояла прибиральня, и их накрыла милиция. А Илеша без права был. Вот. И заставили все доски прибить назад. Каждый год сплавлялись по Неману, каждый год строили новый корабль. Вот. И прежде чем начать строительство его, у его уже готов вот такой талмуд с чертежами, как что крепится, все проработано, все высчитано, и по чертежу мы делали. Получалось все четенько, как на чертеже. Вот каждый корабль, который мы робили мы, кстати, тут. Вот тут вот. Тут,
там. Сёмае небо мы рабілі вон там. Яблонище не было, груш не было. На лужайке вырастает целый корабль. Это надо понять. 15 метров в длину, 4 в ширину, двухпалубный. Парус 25 квадратных метров. Красотища. Даже маршрутки начали ездить, помню, не по Школьной, а здесь по Пушкину, что подъедут, приостановятся, посмотрят. И мамы с колясками начали ходить, глядеть. Дедушки с бабушками прогуливаться, как корабль достроили или нет. Вот. И получались такие, это получался один, он же хорошо проработан, разработан. Это получался большой конструктор, без единого гвоздя. Мы его здесь полностью собирали, потом разбирали, все пронумеровано, где стоит, везли на Неман и собирали там снова. И вперед. Это все любовь до родимых. Это все, ему хотелось вандровать, подорожничать, поглядеть нашу Беларусь изнутри. Він вельми любив Неман, что у планах есть все-таки зробити такі сплав, але вже у пам'ять про Вітольда. Ну, його гонор. Упэўнены, што мы яшчэ сходзім у паход па хвалях Нёмана, вялікай кампаніі сяброў, цёплымі начамі, з кавай і прыемнымі размовамі. Чарняк возьме гітару. Прыгадаем і сённяшнія нашыя трывогі і спадзяванні. Упэўнены, што яны пададуцца нам на той час і смешнымі, і недастаткова смелымі. Як я зайздрошчу тым нам, якія пакінуць часы зняволення і здзекаў над нацыяй у мінулым. Усё гэта безумоўна будзе. Мы зараз едем на мемориал по повстанцам 1863 года. Там был реальный бой на тым поле поміж вёскамі Мохавічы і Малой Ольжава. И гаспадар, ранее там был фальварак Шчытна, и гаспадар этого фальварка собрал телы загинулых там хлопцев. Это был Новоградский отряд, который отступал и был вымушен дать бой царскому войску на тым поле. Он собрал телы тых хлопцев, каля 30 человек, и на ускрайку своего фальварка поховал. В 95-м году Станислав Судник разом с Союзом поляков из Лидской филии усталевали 2 6-метровые крыжи. Католицкие крыши и крыши Просенеполовской с надписями «Змагарам за незалежность». И еще стоял крыж, который был усталеваны за польским часом. Ну а у 16-17 годах стала потреба реставровать эти крыжи. И вот Витольд, я, и Рась, еще компания, мы собрали хлопцев человек 15-20. Выкопали эти крыжи, отреставровали их, почистили и умуровали на место. Витольд самым непосредным чином удзельнічаў і ў аднаўленні тых крыжоў і у будаўніцтве мемарыялу. Ну і па сутнасці ён і кіраваў усім гэтым. Плануем, калі зменяцца часы, у нас есть планы такие, тут зрабіць подъезд, ну это будет уже выкашено, и тут посадить. Но это было, коли было 150 год повстанию, у нас было в планах 150 дубов по обоих боках посадить, маленькие саженцы, как тут было нормально. Еще раз проезжал, бачишь? Ну и со стужечкой. Никто еще проезжал. Это то, что я поклал. Ну. Вітольд вельмі марыў, каб гэта месца стала нейкім такім пантэонам беларускім змагароў за Беларусь. І, на жаль, пасля смерці гэты пантэон стаў яшчэ большым, бо пасля смерці Вітольда. Сюды прыязджала не так шмат людзей, а зараз пасля смерці Вітольда сюды, реально, мы сюды сталі наведвацца рэгулярна і бачым, што яшчэ ўсё больш і больш з'яўляецца тут партрэтаў Вітольда, нейкія кветочки, вянкі, нехта садзіць кветкі, там туйку посадили. Мы шмат з Вітольдом размаўлялі про это на кухне. Справа ў тым, што эта адказнасць
не только перед самим собой, это же отказность. Витольд часто в письмах писал про повесть поколенияў. Вось это отказность и перед поколениями, которые были до нас, и в первую чергу это отказность перед поколениями, которые будут после нас. Вось, калі мы гэта не будем рабіць, то в принципе гэта сувязь перарвецца. Вось, ну и в принципе мы знікнем як народ. Народ это ж не только нешта фізічнае, это нешта метафізічнае. Народ вот праз гэтую сувязь поколенияў шматвековую. Вось. И для того, каб это не перарвалася, каб мы былі, мы этим и займались. Это я пераказваю слово Вітольда. Пішу табе з памяшкання, інтэр'ер якога прадугледжвае краты на вокнах і моцныя дзверы. Асаблівае замілаванне выклікае высокае сталяванне ў барочным стылі. Безумоўна, прыемна спрычыніцца да гісторыі. За 200 год існавання горадзенскай турмы тут сядзелі выбітныя дзеячы беларускага нацыянальнага руху. Вось прыйшла і моя чарга. В листопаде 2019 года мы разом ездили туда. Это были такие незабывные такие уикенд у Вильни. Ось. И когда мы шли этим шестем за лафетом, на котором был Костусь Калиновский и ягоные поплечники, там 21 человек, то Витольд, ну, его треба было просто глядеть в той момент. Это был, и он был некий, як такий, як... И он не стяг, по-перше, як завсёды. И он был некий такий, як, это кажуть по-русски, отрешенный от всего. И он как бы знаходился не тут, а десь там вот в зиме, там, вот с этими повстанцами. Бо он шел, и он особливо ни с кем не размовлял, мовчки шел, и по твару было видать, что для его это за великий гонор проводжать свой опошний шлях по-нормальному, не так, как там зробили царские солдаты, а по-нормальному, по-людску опошний шлях провожать Костуся и остатніх хлопцаў, остатніх герояў. Яго Беларусь была ва ўсім. І ў стаўленні да людзей, і ў нейкіх дзяржаўных праграмах, і ў асабістых стасунках. У яго ўсё кіравалася Беларусю. Ён марыў пра, каб Беларусь была беларускаю. Каб я, мама, не ўзначалі ў нашу рэвалюцыю ў Лідзе, то пэўна, што я сам сябе не паважаў бы. А калі ты ўжо сам сябе не паважаеш, то ці варта чакаць павагі ад другіх людзей? Калі на 135 тысяч людзей Лідчыны у нас не знайшлося хаця б аднаго, хто ўзяў бы на сябе адказнасць падняць паўстанне за праўду, то хто тады будзе нас, беларусаў, паважаць? Говорю, не ідзець, не ідзі. Мама, я нічога плохого не раблю, калі пастаю пад флагам, нічога страшного. Ну, а рабіў, ідзеш сваё раблю. 9-го я даведаўся, што его затрымалі. А пасля уже, пазней, як я уже пісаў там у Фейсбуку, што і даведаўся, што яго моцна збілі ў той дзень. Пры гэтым ён не прызнаўся. У мяне недзе там на задворках душы таксама было прадчуванне, што Вітольд уже нешта ведае. Можа, яму там намікнулі, можа, яшчэ што. В прынцыпе, мне здавалася, што ён рыхтаваўся да самага горшага. Ну, его была позиция такая, что альбо я их, альбо яны мяне. Его такая была позиция. И он ведаў, на што ён ідзе, ён ведаў, што ён ідзе до конца, і ён, калі яму казалі, Вітольд, з'язджай з краіны, бо табе тут жыцця не будзе зараз, прынамсі пры этой уладзе. Ён сказаў, што хай яны едуць, я нікуды не паеду. Вітольда пасадзілі таму, што ён сапраўдны мясцовы рэгіянальны лідар. І яго баяліся мясцовыя ўлады. Яны разумелі, што будзе Вітольд, будуць працягвацца пратэсты ў Лідзе. І пра гэта і казалі і мясцовыя міліцыянты кшталту, калі мяне тады затрымлівалі, распавядалі пра тое, што пасадзілі ў выглядзе прафілактыкі. І гэта проста было відавочна. Але зрабілі яны, канешне, гэта абсалютна ганебна, таму што нават не змаглі адкрыты працэс правесці. Зрэшты, гэта і добра, што мяне і іншых пратэстоўцаў па некалькі месяцаў прамарынавалі на ічу і ціпах, кшталту лідскага, без вады і каналізацыі і вядром у куце. І са святлом, з якім я за месяц страціў зрок. Вельмі добра. Вельмі добра, што катавалі штучнай ізаляцыяй ад родных. Гэта нам добрая прышчэпка, каб мы не захварэлі на смаркаты гуманізм. Каб не мелі мы ілюзій ні наконт сістэмы ці наконт выканаўцаў. Цяпер я плюну ў вочы таму, хто закліча мяне бачыць людзей у асобах катаў, хто ўсё гэта рабіў,
І суддзя, і пракурор, усміхаючыся мне ў твар, не маглі не ведаць, даючы мне 5 год турмы, што мая 82гадовая маці ўжо не дачакаецца мяне і памрэ. А яны нават не пусцілі яе ў залю суда, курвы. И он писал, что «Мама, я твое письмо получил перед отбоем». И я читал это письмо, и оно невеличкое было, потому что я знала, что там проверяют. Что я буду писать там? Я все равно не напишу, ему не передадут. Но то я листик разодрала вот так по половинку и написала пару слов, что «Виталичек, сыночек, мне хочется так тебе видеть, прижаться к тебе, крепенько-крепенько и расцеловать тебе в щечку. Я так скучаю, так страдаю по тебе». И он писал, что «Мама, я несколько раз перечитывал это твое письмо, и оно такое коротенькое, но оно такое пронизывающую душу, скажи, я не мог заснуть нават». Моя любая мама, атрымаў учора перад адбоем твой ліст і доўга чытаў і перачытваў яго. Ён маленькі, усяго некалькі словаў, але такі эмацыйны і пранізлівы, што аж сэрца сціскаецца. Я таксама сумую па табе, мама. Тыя людзі, што гавораць, маўляў, дарослым непатрэбная мама, памыляюцца. Я памятаю ўсё, як ты адна гадавала нас з Андрэем, як табе хацелася, каб мы выраслі прыстойнымі людзьмі. І цяпер мне вельмі важна, каб ты была здаровенькая і радавалася за сваіх дзяцей і ўнукаў. А яно так і атрымалася. Ты добра выхавала нас з Андрэем. Ніхто не будзе пароць табе вочы, што твае сыны злодзеі ці аферысты. Наадварот, мяне пасадзілі менавіта таму, што я казаў праўду і заклікаў не мірыцца з жулікамі. Так мне Оля позвонила, я на работе был, вечернюю смену, часов 10, ну, где-то под 10. Звонит, поднимаю Ивановна. Говорю, Ивановна, что такое? Говорит, Виталик умер. Ну, потом. Ты что, сдурела? Чего умер? Говорит, говорили, сердце остановилось. Я говорю, нахрен сердце? Он говорит, здоровое сердце. Да. А потом мне уже допетрила первая фраза, что Виталик умер. Да. Говорю, важно, это не шутка. Говорит, я не думаю, что они шутят там. Не питаються, чи болів, чи скажуть, Боже, чоловік здоровий був, я ще й довольна була, рада, думаю, слава Богу, діти здорові, то чого мені там? У меня это трималося пятница, когда заколупались, как скончали дом, приехал, таки замученный. У 10 я звичайно ложусь после 12, а тут уже у 10 лег. Все, на вот у телефоне не сидел, тут звонит Ольга Дуковская. А я все, откладываю трубку, скажу, все, я сегодня вечером, все, мне не мать, с разницы трубки сдавать. Тут она звонит на Виолетте. Первая? А я поднимаюсь и показываю, все, иду на балкон, на кухню курить. Вот, скажи, что я уже сплю. Тут Виолетта залетает на кухню и кричит на меня, возьми трубку, я сказала. Хай, я тільки одно кажу, хай їм Бог не простить. Я то не желаю самому врагу своему такой беды. Але как бы испытали на своем, поглядели, як это. Не простит, не простит. Такое возвращается всегда. Все равно, як люди кажут, бумеранг, когда-нибудь рано чи поздно оно вернется, тогда поглядеть, як буде серце болеть. Як йому дитячі, як не били, як йому легко. Я не веру в натуральность смерти. Не веру. Я уже казаў у шматлікіх інтэрв'ю, што я праглядзеў это відэо вельмі шмат. І стоп-кадр рабіў, зум рабіў, павялічваў. Ведаючы Вітольда шмат гадоў, яго здароўе было не ідэальна, але колькі яго ведаю, ён у шпіталі не ляжаў ні разу. Тик вспомни теперь, что бедненького, что его так там казнили, били, что я душей такие побиты, что я была мучительская, такая мучительная смерть. Так сердце болит. А он бедненький тримався, гляньте, нікого не продав і сам не продався. І нікого не продав. Ну то ж мусі добре там робили, били, коли вже була вся голова зав'язана.
Ну, просто не вытрывать, не выжить. Але что ты, кому ты что скажешь? И я только одно говорю, хай им Бог не простить. Что ж ты зробишь? Жалко, жалко, что били, за что дали 5 лет. Ну, пускай работает человек, дали, уже ж наказание. Нет, взяли, забить, забить. Ну, за что тут было бить? Как бы это один единственный был, ну, так действительно, ну, бо все, в общем, ну, вся же Беларусь кипит. Я думаю, что у закрытой пенитенциарной установе выпадковых смертей не бывает. Потому что людьми стало сочать, и там фактично есть 3 варианты причины смерти. Это ці гвалтоўная смерць, ці давядзенне да смерці, ці неаказанне медыцынскай дапамогі, неаказанне дапамогі нейкай пры патрэбе. І варыянту, калі ў гэтай смерці ніхто не вінаваты, такой варыянт таксама адсутнічае. І гэтым відэо, якое апублікаваў следчы камітэт, які, напэўна, все бачылі ўжо, гэта відэо толькі пацверджвае віну адміністрацыі калоніі у смерці Вітольда. Спадзяюся, што калісьці мы гэтае поўнае відэа атрымаем, і там будзе все цудоўна бачна, што там адбылося, чаму Вітольд не мог стаяць на нагах, што з ім адбывалася перад гэтым, ці кармілі яго ўвогуле. Гэта все... Таму што калі чалавек падае і не трымаецца на нагах, яго дастаўляюць у лікарню, а не заклеюць яму пластырам лоб. Я не прафесіянал, не спецыяліст у гэтым пытанні, але гэта ёсць такія пытанні фармальнай логікі, адказы на якія ведае любы чалавек. І вось я скажу так, што няма сітуацыі ў пенітенцыярнай сістэме, калі чалавек памірае без вінаватага. И бедный. Мы даже не знаем, коли он кончился. Мы ж не знаем, коли он кончился. Может, он и неделю лежал у том морозильнику. Кто его знает? Правды не найдешь теперь, как вы сами знаете. За правду надо ложиться в землю. Я не хочу, каб гэты жил. Вот такие справы. Хочу, каб гэты жил. Вот такие справы. Яны самые прекрасно знают, что он забитый. Все знают. Вот, и кто не пришел, бывало, то тогда вот лежал он. Это ж столько народу было. Вы же видели там, наверное. И все приходили, и все брались за голову, и все сказали в один голос, что он забит. Магчыма, яго спрабавалі зламаць, але Вітольда зламаць было немагчыма. Гэта было, ну, тым людзям, якія мелі з ім стасункі, гэта было відавочна. Вітольда зламаць было немагчыма. Яго быў стрыжань, які ён не гнуўся, ён не ламаўся. Таму атрымалася так, што у выніку гэтага ўсяго Вітольд загінуў. Турма, Волечка, гэта не будынак з кратамі, а машына, якая імкнецца ўздзейнічаць на цябе. І твой стан залежыць у першую чаргу ад твайго рэсурсу супрацьстаяць абставінам. Так, пойду, говорю з ім. Вот і так партрэт зроблены. І на якую сторону не прийду, все ён на мяне смотрить. Все ён на мяне смотрить. Утешает одно, что ему уже не больно. Ну, это легенда. Так, могут только единицы. И они становятся героями. Может, в этом и есть смысл жизни. Я надеюсь, что все это не зря. Не может быть зря, потому что слишком дорого это все нам обходится. Але будзем жагнацца, бо хачу яшчэ на паперы пакінуць трохі месца, каб напісаць «Жыве Беларусь». Моцна цябе абдымаю. Твой сябра Вітольд. Не пераймайцеся, ён все доказал это слово. Не переживайте, не бойтесь, казав, не пераймайтеся, все буде добре, ми переможемо. І ми робимо правильну справу. Я бы так сказал. Он завсёды так говорил. Я думаю, что он бы нагадал бы нам, что все еще напереди, что процесс еще не завершены, что нам есть над чем працаваць. Ну и фраза, что теперь вам пришел час быть героями. Дакладна, што сказалі, пэўна, это ведаюць ужо ўсе. Все, хто з ім кантактаваў, ён, пэўна, ўсім это казаў. Калі у хвіліну цяжкасці альбо сумневу, як ён сказаў бы. Я не магу паўтарыць так ягоную інтанацыю, але паспару сказаў: «Сергей, ну што ты такое кажаш? Все будзе добра». Ён гэта верыў. І я веру, што все будзе добра. Змагайцеся.
Змагайтесь и не покладайте руки. Я не отступал. Змагайтесь, не покладайте руки. И мы пераможем. Увогуле людзі з усяго свету падтрымліваюць нас. Мы не маем маральнага права саслабець і здацца. Усё, што мы рабілі і робім для нашай мілай Беларусі. Вось 4 радкі, якія я нясу праз турмы, якія натхняюць мяне жыць. Адзінай мэты не зракуся, і сэрца мне не задрыжыць. Як жыць, то жыць для Беларусі, а без яе зусім не жыць.